Уладзімір Дубоўка, «На мне калі са смуткам знацца». Чытае Баюрава Валерыя, сярэдняя школа нумар 45 горада Магілёва. І Волгу бачыў я, і Дон, багата рэк сібірскіх бачыў. Такі мой лёс з юнацкіх дзён ён вандраванне мне прызначыў. Вадзіў праз горныя хрыбты, цераз Байкал і за Байкалам, а хараства, а пехнаты аж цераз самы край бывала. Жыві хоць лішніх 100 гадоў, красу праславіць немагчыма. Патрэбна сотня мастакоў, ды ўсе каб з яснымі вачыма. Спявалі песню на ветры, спявалі песню навальніцы, а казкі з-пад крутой гары плылі люстранаю крыніцай. У песнях мне шумеў чарод пра нарачанскія азёры. У казках казачны народ насіў лятункі аж на зоры. Які б цяжар не быў калі, на сэрцы гарката якая, ад гэных песень і быліц яны крышыліся, знікалі. З грузінам жыў, як родны брат, таксама жыў з сібіракамі. Затым сяброў усюды шмат, а ўслед ніхто не кіне камень. Не вырываліся з рукі ані сякера, ні фуганак. І скельней браў размах такі, каб не было і з ёй заганы. Без працы я не быў нідзе, а праца нам і творыць долю. Ні на зямлі, ні на вадзе не сумаваў я аніколі. Бо ўсюды скрозь радзімы край, варштаты усюды ёсць для працы. Сумуе вораг наш няхай, нам некалі са смуткам знацца.